Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Вітаю, сябры! Нябесной калыханкай засынае павольна сонца між духмяных руж і зяе зорка закаханых душ. Вятрыска ў летнім садзе заціхае. Гэты верш прысвечаны Міхасю Стральцову, напісала моя сённяшняя суразмоўца, паэтэса, мовазнаўца Ангела Эспіноса Рус. Вітаю вас, Ангела. Добрый день, спадар Навум. Ангела Эспіноса Руіс, мовазнаўца, паэтка. Нарадзілася ў Малазе, скончыла аддзяленне славянскай філалогіі ў Гранадскім універсітэце, магістратуру пры кафедры беларускай філалогіі ў Варшаве, аспірантуру ў Мадрыдскім універсітэце Камплутэнсе. У 2019 годзе ўпершыню в Іспаніі абараніла дысертацыю па беларускай літаратуры. Ангела з дзяцінства захаплялася замежнымі мовамі, ведае іх больш за 10. Беларускую пачала вывучаць у 2013 і авалодала ёй за 9 месяцаў. Моя суразмоўца выдала некалькі зборнікаў беларускамоўных вершаў, пераклала на іспанскую Максима Богдановича, Янку Купалу, сучасных беларускіх аўтараў. Ангела, перш за ўсё, вот скажыце, ласка, вот вы прыляцелі у наш Мінск. Як там у Маласе зараз, цёпла? Ну, Маласе вельмі цёпла. Ну, акурат, калі я з'ехала, 22 градусы было. Ну, так што розніца адчуваецца. Адчуваецца, так? Вот. І ўсё-таки вот такая холодная Беларусь у параўнанні з Малагай вот все-таки зацікавіла вас, зацікавіла мова, і вы зусім недавно абаранілі дысертацыю, да, у Іспаніі. Ну, гэта дысертацыя параўнальнай літаратуры. Там даследую сімволіку Яна Баршчэўскага і іспанскага рамантыка Густава Адольфа Бекера. І там пра тыя сімвалы, якія з фальклорных крыніц узяты, ну і натхнёныя, скажам, гэтым жа фальклора, народнай традыцыі. Ну, вось калі вы чыталі Яна Баршчэўскага, вы чыталі па-беларуску яго, так? Ну, я чытала па-беларуску і па-польску. У мяне выданне Міколы Хаўстовіча, які ў Варшаўскім універсітэце шмат гадоў працуе. Ён выдаў двухмоўнае выданне, з гэтым выданнем я працавала. Ну і вот як вот гэтыя фантастычныя рэаліі, а гэта, ну, Ян Баршчэўскі мой земляк, ён у Полацку вучыўся, і ён там непадалёку у Расонах, так сказаць, быў фальварак ягоны. Як вам вот гэтыя рэаліі, фальклорныя, беларускія рэаліі, яны для вас былі нейкай экзотыкай? Ну, як бы пачатку так, але трэба сказаць, што падчас магістратуры ў Варшаве у нас быў вельмі моцны курс літаратуры 19 стагоддзя, таму мы вельмі хутка пазнаёміліся вось з гэтымі элементамі, з гэтымі рэалямі, асаблівасцямі. Даволі лёгка было ўжо, калі я ў аспірантуры працавала над гэтымі тэкстамі. Ну, а вось як у Іспаніі было цяжка вот на гэтую тэму абараняць дысертацыю? Было цяжка пачатку знайсці менавіта кіраўніка, які б згадзіўся на такую тэму. Таму што людзі адчувалі, што яны не падрыхтаваныя. Ніхто з прафесароў не валодаў беларускай мовай. Ну вось мой іспанскі кіраўнік. Ён, ну, такі шматмоўны, змелы такі, ну, ён узяўся, кажа, я падвучу нават беларускую мову, каб твае тыя крыніцы навуковыя крыху правяраць, хочаш, не хочаш, гэта трэба. Яшчэ 3 месяцы я была у Варшаве на сваёй былой кафедры. Потым было крыху праблематычна, што, праўда, атрымаць угоду на абарону па-беларуску. Ну, абарона... Вы па-беларуску абаранялі? На 2 мовах. На беларускай і на іспанскай. І на іспанскай. Ну, калі дысертацыя міжнародная, трэба абараняць на 2 мовах. Вы кажаце, я вас працытую, я знайшла сваю творчую асобу ў беларускай мове, знайшла нейкую частку сваёй душы, якая была схаваная, альбо яе не было. І яна стварылася, калі я стала вывучаць беларускую мову і пісаць на ёй вершы. Вось так вот атрымалася, што вы прыйшлі да беларускай мовы.
Ну так атрымалася. Я пачала спрабаваць пісаць нейкія вершыкі, рыфмаванкі, верлібры, неважна. Проста дзеля моўнай практыкі. Гэта такі метад у мяне, не ведаю, наколькі эфектыўны быў бы для іншых людзей. Я не публікавала ніякіх дапаможнікаў, ні нічога. Але я заўсёды стараюся так рабіць, пісаць якія-небудзь лірычныя творы на мову, якую вывучаю, бо гэта надае нават не разуменне, а адчуванне мовы, да якога вельмі цяжка іншымі спосабамі дайсці. Так атрымалася, што вершы па-беларуску ішлі добра. Іх заўважылі беларускія літаратары, пачалі прасіць на часопісы, публікацыі. Мяне 5 вершаў было, калі першы раз прасілі, давайце дапішу хоць нізку якую-небудзь. Ангела, для таго, каб вершы пісаць, а у вас такія прачулыя лірычныя вершы, у іх адчуваецца шчырае пачуццё. Трэба ўжо, каб мова гэта была не асноўная тое, што для практыкавання, а ўжо мова, як сапраўды вы пішаце, душы ў нечым. Цяжка сказаць, калі практыкаванне перайшло ў творчасць. І я вельмі часта задумваюся і думаю, што ўсё яшчэ не. Што ўсё яшчэ то, што я шукаю, гэта лепшага разумення беларускай мовы, што я шукаю гэтыя вобразы, каб лепей разумець сутнасць беларушчыны, беларускай мовы, беларускай літаратуры, шукаю спасылкі, шукаю нейкія метафоры, якія новыя, каб нават далей развіваць, не толькі беларускую мову, гэта вельмі прэтэнцыёзна можа гучыць, а сваю беларускую мову, свой дыялект, так бы мовіць. Я хачу развівацца далей. З іспанскім дыялектам яшчэ не было беларускай мовы, так што вы піянер тут у гэтым, уносіце іспанскі дыялект у беларускую мову. Дарэчы, вы сказалі у адным са сваіх выказванняў, што нельга называць проста беларускую мову мілагучнай і такой і пяшчотнай. Яна розная? Яна розная. Гэта для мяне сур'ёзная справа, таму што такія стэрэатыпы абмяжоўваюць беларускую мову. У нас беларуская мова такая прыгожая, мілагучная, кветачкі, птушачкі для вершаў і для нейкай творчасці, філасофіі і так далей. А потым ёсць іншая нармальная мова на сур'ёзнай, на ўсё іншае, так? Калі мы называем беларускую мову мілагучнай, то пазбаўляем яе магчымасці быць жорсткай, злой, або вульгарнай, або я магу злавацца па-беларуску. Я не вельмі злуюся, не такая па характары. Людзі злуюцца па-беларуску, могуць там тое-сёе казаць. Не заўсёды прыемна. Яна такая, як і ўсе мовы. Як усе мовы, як усе жывыя мовы, яны залежаць ад карыстальніка, ад носьбіта. Ангела, калі вы перакладалі Богдановича і перакладалі Купалу, каго цяжэй было перакладаць? Купалу адназначна. Гэта адразу скажу, нават пытанняў няма. Па-першае, у Богдановича я выбірала вершы разам з выдаўнікамі, таму што сюды ўвайшлі 30 твораў. Мы выбіралі нейкія хрэстаматычныя, нейкія, на які спяваюць песні беларусы, потым свае ўлюбёныя, потым такія, якія маглі быць цікавымі іспанцам, іспанамоўным чытачам. Ёсць у Богдановича іспанскія песні, напрыклад. Купала адразу санеты, адразу сялянская беларуская лексіка. Гэта вельмі спецыфічны кантэкст таксама. Богдановича ёсць фальклор, ёсць гісторыя беларуская, але ён еўрапейскі паэт па сутнасці. Ён вельмі шмат бярэ і з класічнай, антычнай паэзіі, і з французскай 19 стагоддзя паэзіі таксама. Так што яго вобразы, яго вершы добра перакладаюцца на заходнееўрапейскія мовы. Купала цяжэй, таму што ён больш беларускі, больш сялянскі. У гэтых санетах вельмі шмат такіх вобразаў. І трэба было выбіраць іншыя стратэгіі, іншыя спосабы. Так, і трэба было ведаць тую сітуацыю вясковую, сапраўды сялянскую, якая была тады. Нататкі нейкія думалі, унесці, не ўнесці. Гэта цяжэй было. Але выйшаў калектыўны зборнік. Мы ўсе вельмі задаволеныя вынікам. Так што, цяжка было, але справіліся.
Скажите, Анхела, а вось калі вы прыязджаеце ў Беларусь, вы адчуваеце, што вот вы прыязджаеце ўжо ў краіну, дзе вас ведаюць, дзе вас любяць, дзе вас ужо цытуюць? Мяне попросілі селфі зрабіць у метро, я чакала там цягнік. Ну, я вандрую шмат, падарожнічаю, і ў Беларусі я адчуваю сябе як дома. Гэта вельмі добра. Скажыце, а вот вашы блізкія, вашы родныя, як вот яны ставяцца да вашага захаплення беларушчыны? Яны пачатку скептычна ставіліся, ну як гэта, ну ты будзеш пісаць вершы па-беларуску, людзі дакладна хочуць публікаваць свае вершы. Яны, дарэчы, мала, напэўна, ведалі пра Беларусь увогуле? Мала ведалі, ну я бабулі паказвала на мапе, ну дзе Беларусь, ну вось Іспанія, Беларусь, такое, так далёка нельга, ну не з'язджай, таму што, ну, згубішся там, ну, не ведаю, там снег, там мядзведзі, не ведаю, што такое. Мядзведзяў няма. Ну, мы ведаем, а бабуля хвалюецца. Паўночная краіна, зубры можа. Ну, але цяпер, ну, магу сказаць, бацькі вельмі ганарацца гэтым, ну, яны вельмі радуюцца, калі іх пытаюць, ну, як дзеці вашы, чым займаюцца. Самы звычайны, так бы мовіць, гэта мой малодшы брат, які фізик-матэматык. Вось, і гэта нібы нармальна. У Мадрыдзе вучыцца на фізіка-матэматыка, ну, а дачка, яна нібыта старэйшая, а дачка беларуская паэтка. Ну так. Ну так, конечно. Вось і вам пытанне, нашай апытанкі. Працягніце вот такі сказ. Беларусь гэта. Беларусь гэта любоў між людзьмі, да мовы, да сваіх традыцый. Гэта вяртанне ўсяго уласнага пасля доўгага перыяду, ну, калі гэта было крыху на другім пляне. І гэта надзея на добрую будучыню, я бы сказала. Дзякуй. Назавіце вот 3 месцы ў нашай краіне, якія, напэўна, вам хацелася б наведаць, якія варта наведаць кожнаму беларусу. Я не магу не назваць Полацак, таму што, ну, мяне так уразіў гэты горад, і я так хачу вярнуцца. Потым... Гэта мне вельмі прыемна, это прыродны горад, так. Ну, гэта сапраўды. Ну, я яшчэ не бачыла замкі беларускія. Я хачу іх усе наведаць, зведаць, паглядзець на ўсё. Ведаю, што ўлетку ёсць фестывалі розныя. Я вельмі хацела патрапіць. А потым, ну, я б сказала, не трэба ненавідзець Мінск. Таму што, ну, я ведаю, што людзі кажуць, ой, вялікі горад, Гародня лепей, Полацак, ну, Гародня таксама вельмі прыгожая, гэта 4 ўжо, не? Але, ну, ёсць на што паглядзець, ёсць добрая атмасфера, ёсць добрыя месцы, якія лёгка пачаць называць сваімі месцамі. Таму, ну, я бы сказала, што трэба закахацца ў Мінск яшчэ раз. Ну што ж, а вось, калі б раптам у вас была такая магчымасць, з якой гістарычнай асобай беларускай вы б хацелі сустрэцца і паразмаўляць? Ну, цяжка не адказаць, што або Міхась Стральцоў, або Максім Богданович. Ну, вось, 2 літаратары, 2 пісьменнікі вялікія, якія моцна паўплывалі на мой лёс. Ну, і цікава было даведацца, ну, якімі яны былі ў рэальным жыцці. А вось што вы цяпер чытаеце, якія кнігі? Я цяпер працую, ну, ўжо скончыла нядаўна, вось, артыкул пра эксафонных пісьменнікаў на беларускай мове. Гэта такія, як я, якія пішуць па-беларуску, але яны не беларусы, не этнічна, не па пашпарце, не па чым, так? Я перачытала акурат кніжку паэзіі Алексея Артёмова, ён з Расіі, але напісаў па-беларуску, і апавяданне Вана Шывея. Ён кітаец і выдаў кніжку апавяданняў па-беларуску. Ну, Анхела, мы задаём апошняе пытанне. Гэта, у першую чаргу, усім беларусам, якія бываюць на маёй праграме. Што для вас беларуская мова? Практычна мы ўвесь час расказвалі пра тое, што для вас беларуская мова, ну, калі адным сказам. Беларуская мова – гэта безліч магчымасцяў.
Ну што ж, дзякуй вялікі. Я нагадаю нашым тэлегледачам, што сённяшняй маёй суразмоўцай была беларуская паэтка іспанскага паходжання, якая прыехала да нас з Малагі вось у Мінск. Гэта Ангела Эспіноса Руіс. Усяго найлепшага, да пабачэння. Thank you.